Выпуск медпрепаратов, перапрацовка и упаковка харчовых товаров, выкарыстанне пустующих помешканняў для открытия индийских вытворчасцяў. С двухдённым деловым визитом Гомель наведывая надзвычайный и полномочный посол Республики Индия у Республики Беларусь Сангита Бахадур. Сёння яна сустрэлася со старшынёй аблвыканкама Владимиром Дворником. Сангита Бахадур у Гомеля упершыню. У планах визиту окреслить самые перспективные накірункі двухбаковага развіцця, а так само на наведаць індыйскіх студэнтаў, якія вучацца ў медыцынскім універсітэце. Што тычыцца планаў па адкрыцці ў нашым рэгіёне індыйскіх вытворчасцяў, то ў якасці прыкладу пасол прыводзіць вопыт работы ў Гродзенскай вобласці. Там для індыйскай фармацэўтычнай кампаніі выдзелілі нерухомасць з камунікацыямі, якая доўгі час была незапатрабаванай. Зараз у абласным цэнтры выпускаюць індыйскія медыцынскія прэпараты. Аналагічныя прадпрыемствы можна адкрываць і на Гомельшчыне. Цікавасць для супрацоўніцтва выклікаюць таксама сферы навукі і тэхналогій. Мы рассматриваем Беларусь как основного поставщика калійных удобрений, но необходимы другие сектора. Вы знаете, что Индия тоже сильна в IT-сфере, и мы хотим рассматривать Беларусь не как какого-то соперника, а как партнера. И если мы объединимся, мы можем сделать много чего. Завтра Сангита Бахадур планує наведаць медицинский університет, а так само провести сустречу с керавництвом Гомельского отделения Белорусской гандлёва-промысловой палаты.